Гэта падкаст «Гісторыя на свабодзе». Мяне завуць Сергей Абламейка. Наколькі глыбока ў Беларусь пранік рускі мір? Што цяпер адбываецца з беларускай нацыянальнай ідэнтычнасцю? Як доўга ва ўмовах цяперашняй прарасейскай аўтарытарнай дзяржаўнай мадэлі можа існаваць беларуская нацыянальная свядомасць? Пра гэта і пра іншае мы пагаворым з былым прафесарам Еўрапейскага гуманітарнага універсітэту, кандыдатам гістарычных навук Павлам Церашковічам. Добрый дзень, Павел. Вітаю. Нядаўна вы бралі ўдзел у серыі абмеркавання ўплыву так званага рускага міра на сённяшнюю Беларусь. Я таксама паглядзеў гэтыя гутаркі, і сапраўды сітуацыя вельмі трывожная. Такія лічбы прыводзіліся. Расія ў 17 разоў павялічыла квоты для беларускіх студэнтаў у сваіх ВНУ. Цяпер спрабуюць пісаць сумесныя расійска-беларускія падручнікі па гісторыі. Вунь нядаўна міністр адукацыі Беларусі Іванец паведаміў, што з Расіі прыедуць 50 прафесараў выкладаць у беларускіх ВНУ ў рамках абмену. І от адзін з удзельнікаў вашых дыскусіяў нават заявіў, што Беларусь за апошнія 5 гадоў каланізаваная сістэмай расійскай адукацыі. Як вы гэта пракаментуеце? Які маштаб інтэрвенцыі і ці застаюцца ў беларускай адукацыі нейкія суверэнныя лякуны? Маштаб інтэрвенцыі сапраўды такі беспрэцэдэнтны, а ў Беларусі актыўна дзейнічае некалькі інстытутаў так званай мягкай сілы, толькі так званай. Гэта офісы дзяржаўнай карпорацыі Россупрацоўніцтва, гэта прадстаўніцтвы фундацыі «Рускі мір», гэта прадстаўніцтва фундацыі публічнай дыпламатыі імя Карчакова. І тут справа не толькі у вялікай колькасці стыпендый, якія прадстаўляюцца. У мінулым годзе гэта было 1300, і гэтыя стыпендыі пакрываюць цалкам усё навучанне на ўзроўні бакалаўрыята. Вельмі небяспечна сама колькасць вось гэтых прадстаўніцтваў. Звычайна Россупрацоўніцтва мае ў замежнай краіны не больш за 2 так званых рускіх дома. А у Беларусі афіцыйна іх 4. Гэта Мінск, Гародня, Брэст і Гомель, і ёсць яшчэ інфармацыйны цэнтр у Магілёве, які амаль што вось такі же па сваёй дзейнасці, як і рускія дамы ў іншых гарадах. То есть практычна вось вся тэрыторыя за выключэннем Віцебскай вобласці накрыта. Чаму гэта небяспечна? Таму што вядома, што у 2014 годзе, калі адбывалась анексія Крыма і фактычная анексія Донецкай і Луганскіх абласцей, менавіта вось офісы Россупрацоўніцтва былі такімі цэнтрамі падбухторвання да гэтых працэсаў. І яшчэ нагадаю, адзін з такіх агрэсіўных ідэолагаў рускага міру, Тимофей Сергейцаў, аўтар артыкула «Што Расія рабіць з Украінай», ён напісаў, што офісы Россупрацоўніцтва яны павінны стаць такімі асяродкамі акупацыйнай улады на тэрыторыі Украіны. Так што вось тут бачна, што рыхтуецца такая акупацыя. Вось чым гэта небяспечна. І яшчэ я дадам, што ўсе гэтыя 3 структуры яны накіраваны менавіта на адукацыю. Гэта не толькі стыпендыі ад Россупрацоўніцтва, гэта актыўныя кантакты са школамі, гэта запрашэнне школьнікаў там на кінапрагляды агітацыйных стужак, на наведванне агітацыйных выстаў. Фонд «Рускі мір», ён мае менш прадстаўніцтваў, але гэтыя прадстаўніцтвы ў школах, універсітэтах. І фонд імя Карчакова, тут вельмі сімптаматычна, што у гэтага фонда 2 замежных прадстаўніцтва
одно ў Тбілісі, другое ў Мінску, і гэтае прадстаўніцтва ў Мінску яно фармальна там сфокусавана на развіцці інтэграцыі Беларусі і Расіі, але па мерапрыемствам бачна, што іх цікавіць перадусім вышэйшая адукацыя і маладыя даследчыкі ў сферы сацыяльна-гуманітарных дысцыплін. Вы не раз заявлялі, што Расія стварыла самую магутную прапаганду ў гісторыі чалавечай цывілізацыі, мацнейшую нават за нацысцкую нямецчыну. Як так атрымалася? Гэта вынік і спадчына савецкага часу ці нешта унікальна расейскае, сучаснае? Ну, гэта і тое, і тое. Я хочу падкрэсліць, што менавіта Савецкі Саюз, ён да таго, як стварылася прапаганда Геббельса, вось, ён ствараў сваю замежную прапаганду. Менавіта ў 1925 годзе пачалося радыёвешчанне на замежных мовах з прапагандай ідэй Камінтэрна, сусветнай рэвалюцыі і гэтак далей, гэтак далей. І вось у часы апошнія гады існавання Савецкага Саюза вядома, што па колькасці вяшчання на замежных мовах Савецкі Саюз значна пераўзыходзіў усе іншыя краіны. Так што тут у значнай ступені гэта спадчына Савецкага Саюза. Плюс тое, што вось зараз адбываецца ў апошнія дзесяцігоддзі, гэта актыўнае выкарыстанне новых тэхналогій, перадусім сацыяльных сетак, і вось у гэтую прапаганду кінуты каласальнейшыя рэсурсы, мы нават да канца не уяўляем, наколькі яны моцныя. Ну і яшчэ тут трэба дадаць, я даволі часта цытую гэты сказ, пару гадоў таму была канферэнцыя, прысвечаная рускаму міру ў Берліне, адзін з удзельнікаў, расійскі журналіст, ён вельмі трапна, як мне падаецца, сказаў, што ў Савецкім Саюзе вось гэтая прапаганда на замежжа, яна складалася на 90% з ідэалогіі і на 10% з паліттэхналогіі. А от зараз расійская прапаганда ўсё наадварот, там ідэалогія 10%, а ўсё астатняе гэта паліттэхналогія. Вось гэта робіць усё гэта вельмі небяспечным. То бок з аднаго боку выглядае, што ты ідэалогіі такой сістэмнай няма, а вось яна такая заблюреная, як пра яе вельмі часта кажуць, неявна выяўленая, але працуе яна насамрэч вельмі і вельмі актыўна. І я не бачу аналагаў вось у сённяшнім свеце такой прапагандысцкай магутнай машыны, і зразумела, што па тэхнічным магчымасцям гэта значна пераўзыходзіць, што было ў Савецкім Саюзе, у нацысцкай Германіі. Ну, дык і ў гэтай сувязі ўзнікае пытанне, наколькі далёка ў беларускую душу сёння пранік гэты рускі мір. Наколькі ўстойлівай застаецца беларуская нацыянальная свядомасць? Ну, ведаеце, ідэалогія рускага міра, яна складаецца з некалькіх такіх частак, вось, і розныя кампаненты па-рознаму ўплываюць на Беларусь. І вельмі часта, асабліва журналісты кажуць, што вось адбылася сінхранізацыя прапагандысцкага дыскурсу ў Расіі і Беларусі. Так, гэта сапраўды. Але вось калі мы возьмем ідэалагічны дыскурс, то тут адрозненні яны ёсць і даволі істотныя. Таму што у ідэалогіі рускага міру вялікую ролю адыгрываюць ідэі еўразійства. Не буду сёння распавядаць, што гэта такое. Скажу, што сапраўдных адэптаў еўразійства ў Беларусі лічаныя адзінкі. Гэтыя ідэі не пайшлі, не праходзяць. І нават некаторыя прадстаўнікі палітычнага эстэблішмента, лаяльныя да рэжыму, асабіста да Лукашэнкі, яны выступаюць супраць гэтага. Ось другі кампанент гэта геапалітыка, якая вось такая класічная геапалітыка канца 19-го, пачатку 20-го стагоддзя, адроджаная ў Расіі
якая стала, ну, вось просто такой апантанасцю. Я могу толькі прывесці прыклад, што за першыя 20 год гэтага стагоддзя ў Расіі было выдадзена больш за 40 арыгінальных падручнікаў па геапалітыцы, былі перакладзены творы класікаў, там, Хаусхофера і іншых на рускую мову, якія раней просто былі невядомыя. І, ну, у Беларусі таксама ёсць адэпты геапалітыкі, яна выкладаецца вось, на некаторых праграмах. Ёсць, ну, гэта ўжо географы у нас тут зрабілі ў падручніку 10 класы па геаграфіі, там ёсць некалькі параграфаў па геапалітыцы, але вось такой апантанасці, якая ёсць у Расіі, гэтага няма. А вось у чым супадае культ перамогі, які пераўтварыўся ў культ вайны. І вось тут я назіраю, што ідзе такое запазычанне расійскіх практык культа перамогі літаральна вось у апошнія гады, чаго раней не было. І гэта дзіцячыя вайсковыя парады ў дзіцячых садках, вось гэтыя карнавальныя шэсці у вайсковой уніформе, калі там нават немаўлят ужо у пялюшкі такія колеру зялёнага апранаюць. Вось гэта пранікае. І вось гэта, ну, скажем так, вот менавіта ў гэтай сферы, якую вельмі часта называюць практыкай победобесия, да, вось тут пранікненне, мне здаецца, яно такое найбольшае. А як вы лічыце, ці дапамагае беларускай нацыянальнай свядомасці факт самога існавання беларускай дзяржавы нават у той аўтарытарнай прарасійскай форме, якая існуе цяпер? Так, безумоўна, дзяржаўнасць, яна адыгрывае, налічча дзяржавы адыгрывае вялікую ролю ў падтрыманні. Тут не будем зараз кранаць, што такое нацыянальная свядомасць, ну, скажем, такая вось агульнабеларуская свядомасць, да, якой ступені яна нацыянальная. Но, безумоўна, гэта ўплывае вельмі пазітыўна. Вось. Ну і я бы сюды яшчэ дадаў, што з аднаго боку вось выглядае, як вы кажаце, там прарасійская дзяржава, але я бачу, што у Беларусі назіраюцца працэсы супраціву вось уплывам рускага міру, у тым ліку на ўзроўні тых, хто прымае рашэнні. І, ну, вось адна з такіх гісторый, вось гэтыя 1300 стыпендый, якія прапаноўвае Россупрацоўніцтва, гэта не выклікала вось захаплення у Міністэрстве адукацыі Беларусі. Я так разумею, што былі нейкія заявы, нейкія лісты да Россупрацоўніцтва, якія нам невядомы, але тое, што яны былі, мы ведаем па заяве кіраўніка Россупрацоўніцтва Прымакова. Гэта было ў мінулым годзе, калі ён казаў, ну, вось тут там нам наракаюць беларусы, што зашмат стыпендый, ну, вы б лепш самі глядзелі за сваімі выпускнікамі, колькі з іх едуць навучацца ў Польшу. І вось глядзіце, у адказ на гэтыя 1300 прапановваю там каля 1000 месцаў у беларускіх ВНУ для расійскіх студэнтаў. І ёсць і іншыя прыклады. Я магу нагадаць, што вось пару гадоў таму была абаронена дысертацыя ў Акадэміі кіравання, змест якой звёлся да таго, што ідэалогія рускага свету, яна не падыходзіць беларусам, што беларусы яе не прымаюць, і у тым ліку, што абсалютна не праходзіць ідэя вось такога рускага місіянізму, ідэя, што рускі народ, ён павінен там чамусьці навучыць усё астатняе чалавецтва. І ёсць шмат іншых прыкладаў, я ўжо сёння не буду кранацца. То бок ёсць у гэтай сістэме людзі, якія цудоўна разумеюць небяспеку і для краіны у цэлым, і канкрэтна для гэтага палітычнага рэжыму.
І яшчэ ў мяне пытанне да вас пра унікальнасць беларускай сітуацыі ў свеце. Тут хіба будзе нават два пытанні. Па-першае, нацыянальнае самаедства. Частка, як мы ведаем, расчараваных беларусаў пачала шукаць паратунку ў змене назвы краіны і народу. Это так званыя літвіністы. Дзе ў свеце ўжо адбывалася нешта падобнае? Ну, шчыра кажучы, я не вспомню. То есть штосьці такога падобнага. Адзінае магу сказаць, што літвінізм гэта з'ява не сённяшняга дня і не апошніх гадоў. Вось яна мае дастаткова даўнюю гісторыю. І тады другое пытанне пра русіфікацыю беларусаў у выніку цяжкага гістарычнага лёсу і дзікіх рэпрэсіяў 20 стагоддзя. Дзе і хто ў свеце, магчыма, ўжо меў падобны вопыт? Ну, падобны вопыт, на жаль, мела вялікая колькасць народаў, і іх больш за сотню. Гэта тыя народы, якія сёння знаходзяцца на тэрыторыі Расійскай Федэрацыі. Я проста удзельнічаў у праекце, удзельнічаю зараз, які завецца «Не русский мир», які прысвечаны карэнным народам Расіі, і, шчыра кажучы, ну, ёсць гісторыі яшчэ горшыя за нашы. І вось я напісаў 6 тэкстаў пра розныя народы. Гэта вось такія 6 рубцоў на сэрцы. Я проста не ўяўляў сябе, што такі жах можа быць. У канцы чэрвеня ў Вене амерыканскі гісторык Тыматы Снайдер прачытаў лекцыю пра Беларусь. І падводзячы вынікі, ён зрабіў важную выснову, сказаўшы, што Беларусь гэта не ўскраіна, але цэнтральнае месца еўрапейскага вопыту. А маю ўвагу асабліва прыцягнула іншае яго выказванне, я б сказаў, бліскучы афарызм. Ён сказаў, што свабода пачынаецца з гісторыі, без уласнай гісторыі няма ідэнтычнасці, а без ідэнтычнасці няма супраціву. Як быць беларусам у будучыні? Якія існуюць, на вашу думку, інструменты для захавання гістарычнай свядомасці і сапраўднай, а не сурагатнай лукашэнкаўска-савецкай гістарычнай памяці? Ну, якія інструменты? Я тут, можа будзе не да часу, да, вось выкажу ўсё ж такі такую пазітыўную думку, што з гістарычнай свядомасцю у нас такі зрабіўся пералом, і сёння я назіраю сапраўдны бум цікавасці да гісторыі. Гэта выяўляецца ў вялікай колькасці інтэрнэт-рэсурсаў, перадусім YouTube-каналаў, і вельмі часта іх ведуць людзі, якія раней не займаліся гісторыяй. Я назіраю за тым, што яны робяць вось літаральна захапленнем, бо літаральна з кожным выпускам бачна, як яны растуць. І гэтыя каналы, яны збіраюць вельмі вялікую аўдыторыю. Таму вось у мяне ёсць такая надзея на будучыню. Але, безумоўна, гэтага недастаткова, таму што за ўсім гэтым павінна стаяць прафесійная гістарычная дзейнасць. Вось нам трэба захаваць сваю гістарычную школу і ў тым ліку падтрымаць тых гісторыкаў, якія вось сёння апынуліся ў замежжы, і далёка не ўсе маюць магчымасць працаваць у прафесіі. Дзеля гэтага патрэбнае прафесійнае згуртаванне, стварэнне спачатку асацыяцый, а далей сталых інстытуцый, якія займаюцца менавіта акадэмічнымі даследаваннямі. Бо без гэтых прафесійных акадэмічных даследаванняў вось папулярызацыя будзе папросту немагчымая. І нарэшце пытанне пра будучыню, нашу будучую гісторыю.
Як доўга можа трымацца, на вашу думку, беларуская ідэнтычнасць і ці пагражае ёй поўнае знікненне? Ці яна ўжо дастаткова ўстойлівая, каб перажыць нават некалькі дзесяцігоддзяў таго, што цяпер адбываецца ў Беларусі і Расіі? Ну, ведаеце, я зноў жа такі тут гляжу дастаткова аптымістычна на гэтую сітуацыю, калі параўноўваць з тым, што існавала ў позднім Савецкім Саюзе. Ну, паглядзіце, там у 70-е, 80-е гады был подручник по гісторыі БССР, ось, але не было дысцыпліны ў школе гісторыя Беларусі. І настаўнік, ён папросту павінен быў у курсе гісторыі Савецкага Саюза туды ўводзіць вось гэтыя асобныя заняткі па гісторыі Беларусі. А сёння такая дысцыпліна ёсць. Ось, нават калі яна там трошки трансфармавалася, там гісторыя Беларусі у сусветным кантэксце, ўсё роўна гэта гісторыя Беларусі. І вось гістарычная адукацыя масавая, яна сфокусавана менавіта на гісторыю Беларусі, а не там не Расіі, не Савецкага Саюза. Зразумела, што там памяняліся шмат якія ацэнкі, але ў любым выпадку, на мой погляд, гэта сітуацыя ўсё ж таки назначна лепшая, чым яна была у познім Савецкім Саюзе. Да гэтага я магу дадаць вось існаванне гэтага абавязковага курса гісторыя беларускай дзяржаўнасці ў вышэйшых навучальных установах. Ось, гэта таксама яно садзейнічанне замацаванню беларускай ідэнтычнасці. Так што ёсць там шмат прэтэнзій да таго, як усё гэта інтэрпрэтуецца. Асабліва вось мне цікава назіраць спробы калег па цэху, якія там працуюць у Беларусі зараз, як спрабуюць прадставіць, што русіфікацыя яна была лепшая за паланізацыю, так? Ці ўвогуле не ўжываць слова русіфікацыя, а ўсё гэта называць мадэрнізацыяй, і на мадэрнізацыю ўсё спісваць. Гэта ёсць, але тым не менш вось такая ідэнтычнасць гістарычная, яна пакуль што і існуе. І вось тое, што яна існуе, гэта раздражняе расійскі бок, адсюль усе гэтыя намаганні па стварэнню супольных падручнікаў, ось, і стварэнне гэтай камісіі, гэтак далей, яны бачаць гэтым небяспеку для будучыні рускага міру. Некалі вы засноўвалі катедру этналогіі на гістарычным факультэце Беларускага дзяржаўнага універсітэту, першы ў Беларусі пачыналі выкладаць культурную антрапалогію, і вы аўтар кніжкі пра пачаткі беларускага нацыянальнага праекту, пра пачаткі беларускай нацыянальнай свядомасці. Таму не магу не задаць вам пытанне, якое агучваць нават непрыемнае не хочацца. Ці знікне Беларусь, калі знікне беларуская дзяржава? Калі беларусы, не дай Бог, апынуцца ў складзе Расіі, вось увесь гэты нацыянальны, культурны, этнічны арганізм, як ён будзе трымацца? Добра, давайте тады з холодным сэрцам паспрабуем прааналізаваць гэтую сітуацыю. Яна магчымая, то бок інкарпарацыя Беларусі ў Расію, яна магчымая. Я не буду тут сёння вызначаць адсотак таго верагоднасці, будзе яна ці не будзе. Я амаль што ўпэўнены, нават калі гэта адбудзецца, то не будзе там 6 асобных абласцей, ось, нейкай там федэральнай акругі. Ось, фармальна дзяржаўнасць захаваецца. А фармальна захаваецца дзяржаўнасць беларускай мовы. Гэта будзе нічога не значыць, я магу проста прывесці такія прыклады. Ну, вось,
у Удмуртии афіцыйна удмуртская мова мае дзяржаўны статус. Што гэта азначае? Гэта нічога не азначае, апроч наяўнасці двухмоўных шыльдаў. І ўсё. Ну, вось магчыма будзе варыянт такі. Вось далей што застанецца? Ну, зноў жа такі вось па прыкладу так званых нацыянальных рэспублік у складзе Расіі, як у Башкартастане там ёсць нацыянальныя гімназіі, да? Я калі пытаўся ў калег, што гэта азначае, я кажу, у меня першае было пытанне, так там у вас усё выкладанне на башкірскай мове? Яны мяне так дзіўна паглядзелі. Не, кажу, а што? У нас там выкладаецца асобна башкірская гісторыя. Ну, вось прыклад таго, што можа захавацца. Але я думаю, зноў жа такі гэта прыклад Удмуртіі, там спрабавалі у 10-х годах увесці асобны курс удмуртскай гісторыі, і падручнікі падрыхтавалі, але ўсё гэта было знішчана. То бок імперія, яна бачыць небяспеку ў існаванні такой. Нават думкі пра самастойную гісторыю. А ўвогуле такі ідэал сучаснай Расіі, там же ніхто не кажа, што вот мы там усіх русіфікуем. А наадварот, што вось Расія гэта краіна, у якой все там народы вольна развіваюцца, але гэтае вольнае развіццё, існаванне нацыянальных культур, яно зводзіцца да такой танцавальна-кулінарнай формы. То бок там некалькі разоў на год правядуць фестываль культуры, ну і будзе некалькі рэстаранаў нацыянальнай ежы. Да? То бок тут можна сказаць, што харошкі захаваюцца, і дранікі будуць таксама дазволены. Але я думаю, ўсё ж такі гэтага не адбудзецца. Таму што азначае існаванне нацыянальнай рэспублікі сёння ў складзе Расіі? Перадусім, гэта не пытанне там гісторыі і не пытанне нацыянальных танцаў. Гэта пытанне ўлады. Хто прызначае кіраўніка? Вось гэтыя адміністратыўныя адзінкі. Вось у Расіі фактычна там бачна, як адбывалася ў 90-е гады адбываліся выбары кіраўнікоў, прэзідэнтаў, там не прэзідэнтаў, па-рознаму яны называліся. І вось калі Пуцін прыйшоў да ўлады, то кіраўнікоў сталі прызначаць з Масквы, і звычайна робяць так, што гэта чалавек, які сваім жыццёвым лёсам ніякім чынам не звязаны з гэтай адзінкай. За выключэннем Паўночнага Каўказа. Там іншая сітуацыя. То бок вось перад рэжымам Лукашэнкі, вот яна стаіць такое пытанне. Ці пагодзіцца? Нават не ён, а ўсё яго там атачэнне, ўся бюракратыя, яны пагодзяцца на тое, што кіраўніка будуць прызначаць з Масквы, прывезуць там з нейкага Хабаровска, напрыклад, і паставяць кіраваць. Мне здаецца, што ўсё ж такі гэтага не адбудзецца. Дзякуй, Павел, за гутарку. Няма за што. Было прыемна заўсёды. На сувязі быў былы прафесар Еўрапейскага гуманітарнага універсітэту, кандыдат гістарычных навук Павел Церашковіч. У Празе для вас працаваў Сергей Абламейка.